Вітаю вас! У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Моцныя рэгіёны, моцная краіна. У цэнтры ўвагі прадстаўнікоў улады Пастаўскі раён. Шанец выратаваць жыццё. Віцебск далучыўся да рэспубліканскай акцыі «Сіла валанцёрскага сэрца». 10 вялікіх мастакоў адраджэння. Абласны краязнаўчы музей рыхтуе да адкрыцця унікальную мультымедыйную выставу. Моцныя рэгіёны, моцная краіна. Старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі, упаўнаважаны прадстаўнік кіраўніка дзяржавы ў Віцебскай вобласці Ігор Сергіяенка, кіраўнік паўночнага рэгіёна Александр Суботин і памочнік прэзідэнта, інспектар па вобласці Владимир Юргевич наведалі новы корпус Пастаўскай цэнтральнай раённай бальніцы. Тут размясціліся хірургічнае, неўралагічнае аддзяленне, кабінеты ультрагукавой і функцыянальнай дыягностыкі і іншыя службы. Праект рэалізаваны ў рамках дзяржаўнай інвестыцыйнай праграмы. Гэта значна павысіла даступнасць і якасць медыцынскіх паслуг. Што яшчэ зацікавіла прадстаўнікоў улады на Пастаўшчыне, у матэрыяле Сергея Іскола. Ад ідэі да рэалізацыі 1,5 года. Менавіта такім быў шлях новага хірургічнага корпуса Пастаўскай цэнтральнай раённай бальніцы. Спецыялісты пераехалі з былога палаца Тызенгауза. Зараз у медыкаў прасторныя аддзяленні і сучаснае абсталяванне. Спецыялісты адзначаюць, кардынальныя змены істотна аблягчылі работу і лячэнне пацыентаў. Здесь все четко разграничена зона, где мы смотрим больных, зона, где обрабатываем эндоскоп, и зона, где храним эндоскоп. Это в соответствии с приказом министерства по работе эндоскопического кабинета. Мы получили дезинфицирующие машинки для обработки эндоскопов. Для меня шикарная обновка – это просто радость. Хірургічнае і неўралагічнае аддзяленні, кабінеты ультрагукавой і функцыянальнай дыягностыкі і іншыя службы. Новы корпус – сур'ёзны крок у развіцці медыцынскага абслугоўвання ў раёне. Гэтай падзеі па-сапраўднаму чакалі. Пациенты размещены в современном, комфортном здании, которое полностью соответствует всем нормам, всем стандартам оказания медицинской помощи. Вчера мы перевозили пациентов в неврологическое отделение, вы бы видели их восторг. Нам очень было приятно, что мы с помощью правительства смогли все-таки подарить такой прекрасный подарок нашим людям. Праект рэалізаваны ў рамках дзяржаўнай інвестыцыйнай праграмы. З новымі магчымасцямі бальніцы азнаёміліся старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Ігор Сергіяенка, кіраўнік паўночнага рэгіёна Александр Суботин і памочнік прэзідэнта, інспектар па вобласці Владимир Юргевич. Наведалі таксама Пастаўскі малочны завод. Зусім нядаўна тут запусцілі новую лінію па разліве малака ў пэт-бутэльку. Прадукцыя пастаўскага прадпрыемства вядома ва ўсёй Беларусі. Высокая якасць, залог поспеху і росту эканомікі. Спецыялісты пастаянна нарошчваюць аб'ёмы. Напрыклад, у цэху па вытворчасці тварагу робяць каля 4 тонн прадукцыі за суткі. З пашырэннем вытворчасці на прадпрыемстве створаны новыя працоўныя месцы. Сацыяльныя і вытворчыя аб'екты маюць важнае значэнне для комфортнага жыцця людзей у рэгіёнах. Сильные регионы – один из приоритетов программы социально-экономического развития на следующее пятилетие, которая будет принята на следующей неделе на Всебелорусском народном собрании. И в преддверии этого знаменательного события непосредственно в Поставах открылись 2 новых объекта. Объект социальной сферы – это хирургический корпус Поставской центральной районной больницы. Цель – развитие здравоохранения на селе, создать такие же условия для работы и персонала, и для лечения больных, какие сегодня существуют в ведущих центрах. И мы сегодня убедились, насколько добротные условия созданы, новое оборудование поступило. Но, наверное, самое главное всегда было, остается, это кадры, люди.
Моцная краіна ў моцных рэгіёнах, і гэта не проста словы, а фундаментальная аснова развіцця Беларусі. Не на паперы, а ў канкрэтных справах. З калектывам малочнага завода прадстаўнікі ўладаў абмеркавалі стратэгічнае значэнне ўсебеларускага народнага сходу і праграму сацыяльна-эканамічнага развіцця нашай краіны на бліжэйшыя 5 гадоў. Дакумент сапраўды вызначальны. У ім адлюстраваны ключавыя напрамкі, якія датычацца кожнага грамадзяніна краіны. Сергей Скол, Віктор Паўлаў. Навіны. Паставы. Дзеля будучыні краіны начальнік галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы па справах моладзі Віцебскага аблвыканкама Марына Навіцкая сустрэлася з навучэнцамі Аршанскага каледжа ВДУ імя Машэрава. Дыялогавая пляцоўка прайшла ў рамках адзінага дня інфармавання. Данесці да моладзі прыярытэты праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі на 2026-30 гады і яшчэ раз абмеркаваць тэму патрыятызму. Задача важная для будаўніцтва моцнай і квітнеючай дзяржавы. Навучэнцы каледжа актыўна ўдзельнічалі ў размове, спыталі, як спікеры разумеюць сутнасць патрыятызму і якія якасці сёння неабходна выхоўваць у моладзі. Если мы сегодня будем как можно больше разговаривать, объяснять нашей молодежи о развитии нашего государства, о тех усилиях, которые прикладывают органы государственной власти для того, чтобы каждый гражданин жил в процветающей, достойной стране. Поэтому, наверное, отсюда и слово «патриот». Патриот – это человек, который любит свою родину. Патриот – это человек, который в любую минуту станет на ее защиту. Патриот – это человек, который создает все условия, чтобы жить было в нашей стране достойно. Это та тема, которую необходимо помнить, всегда вспоминать и объяснять новым поколениям. Патриотизм – это уважение к своей родине, это почтение к своей стране, уважение своих традиций государства. Навучэнцы Аршанскага каледжа ВДУ імя Машэрава прадставілі свае напрацоўкі ў галіне патрыятычнага выхавання. Гэта акцыі і праекты, накіраваныя на фарміраванне ў моладзі актыўнай грамадзянскай пазіцыі. Акрамя таго, падзяліліся дасягненнямі ў вучобе, творчасці і спорце. Як праграма сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны на бліжэйшую пяцігодку ўлічвае інтарэсы чалавека працы і якія напрамкі ў рабоце прафсаюзаў будуць удасканаленыя ў бліжэйшы час? Адказы на гэтае і іншыя пытанні прадстаўнікі Віцебскага абласнога аб'яднання шукалі падчас 11-га з'езда Федэрацыі прафсаюзаў краіны. Пасяджэнне ладзілася ў сталіцы. У онлайн-фармаце да яго далучыліся прадстаўнікі паўночнага рэгіёна. Напярэдадні ўсебеларускага народнага сходу прафсаюзы выбрали новых дэлегатаў форуму, абмеркавалі праект стратэгіі развіцця краіны, вызначылі асноўныя накірункі работы на будучы год. Будет рассмотрена программа социально-экономического развития на ближайшую пятилетку, возможны вопросы, предложения, и в конечном итоге профсоюзы должны выработать единую консолидированную позицию по данному направлению, для того, чтобы уже непосредственно 18-19 декабря на заседании Всебелорусского народного собрания можно было единым, скажем, таким фронтом профсоюзным выступить и внести свои предложения. Приоритеты – это благоустройство, повышение уровня жизни наших граждан, наших работников. Также мы не забываем об экономической составляющей. Я, как представитель профсоюзов «Нафтана», нас впереди ждет модернизация, цифровизация и новые аспекты. Только при движении вперед возможно добиться наилучших результатов. На таких мероприятиях мы можем внести какие-то изменения, мы можем преподнести какие-то идеи. И, конечно, очень здорово, когда они реализуются в пользу каждого сотрудника. Усяго ад прафсаюзу ў пасяджэнні ўсебеларускага народнага сходу прымуць удзел 80 дэлегатаў. Гэта прадстаўнікі розных прафесій і ўзростаў, кіраўнікі прадпрыемстваў і арганізацый. Прафсаюзы актыўна дапамагалі ў дапрацоўцы праекта сацыяльна-эканамічнага развіцця нашай краіны. Іх прапановы асноўваліся на пытаннях, якія гучаць у працоўных калектывах. Даходы людзей, сацыяльныя гарантыі, забеспячэнне жыллём, пашырэнне мер падтрымкі розных катэгорый насельніцтва.
Шанец выратаваць жыццё. Віцебск далучыўся да рэспубліканскай акцыі «Сіла валанцёрскага сэрца». З пачатку снежня яе праводзіць беларускі чырвоны крыж сумесна з Міністэрствам аховы здароўя краіны. Ініцыятыву актыўна падтрымліваюць жыхары паўночнага рэгіёна. Ратаўнікі, работнікі чыгункі, медыкі, спартсмены, донарамі крыві і яе кампанентаў сталі сотні неабыякавых людзей. Когда услышал о проведении этой акции, призывал всех сотрудников активно поучаствовать в ней. Ну, а, наверное, самый лучший призыв – это личный пример. Поэтому вот сегодня я здесь нахожусь. Кровь сдаю уже не первый раз, да. Ну, как бы сказали, проходит акция, да, «Сила волонтерского сердца». Решил поучаствовать, помочь. Компоненты крови используются практически во всех направлениях медицины, при различных клинических ситуациях, при оказании хирургической помощи, акушерской, гинекологической помощи, при оказании медицинской помощи, онкологии, гематологии, кардиохирургии. Поэтому создание полноценного запаса компонентов крови очень важно. Галоўная мэта рэспубліканскай акцыі – папоўніць банк крыві і прыцягнуць новых донараў. У Віцебску з тымі, хто не застаўся ў баку і вырашыў дапамагчы медыкам ратаваць жыцці, сустрэўся намеснік старшыні аблвыканкама Вячаслав Дурноў. Удзельнікам донарскага руху ён уручыў памятныя падарункі. Витебщина всегда активно участвует в этом процессе. Мы очень благодарны нашим организациям, предприятиям, которые откликнулись. Это вот сегодняшний день только более 250 человек. Люди соучаствуют и сопереживают для того, чтобы помочь в нужный момент тем, кто в этом нуждается. В Витебской области в связи с тем, что обратилось очень большое количество людей, которые хотят сделать донации, мы ее продлеваем до 30 декабря. Сейчас действительно очень много технологических операций, которые требуют большого забора крови, и мы будем участвовать и дальше. Сёлета донарамі крыві і яе кампанентаў на Віцебшчыне сталі больш за 10 тысяч чалавек. Гэта людзі розных узростаў і прафесій. Кожны з іх здзейсніў свой маленькі подзвіг у імя іншых. Дапамагчы паверыць у цуды. Рэспубліканская дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» стартуе ў Беларусі 15 снежня. Яе арганізуюць Беларускі дзіцячы фонд і Міністэрства адукацыі краіны. Мэта дабрачыннай ініцыятывы – аказаць дапамогу і падтрымаць дзяцей, якія маюць у гэтым асаблівую патрэбу. Падчас акцыі прадстаўнікі ўладаў і грамадскіх аб'яднанняў наведваюць дзіцячыя дамы, прыёмныя і шматдзетныя сем'і, цэнтры карэкцыйна-развіваючага навучання і дзіцячыя больницы. С каждым годом акция набирает обороты и становится все масштабнее. Витебским областным отделением Белорусского детского фонда проводятся разнообразные мероприятия. Конечно же, в первую очередь в них участвуют воспитанники детских домов семейного типа, дети из детских социальных приютов, многодетных, неполных семей, ну а также те дети, которые нуждаются в помощи и в поддержке. Масштаб большой, сложно сказать окончательную цифру, скольким детям мы сможем помочь, но я думаю, что это будет от 500 детей и выше. Я думаю, что более 1000 однозначно. Мы всегда рады к тому, чтобы неравнодушные люди обращались к нам и, может, где-то указывали, говорили о том, каким детям еще нужна помощь. И поэтому мы всегда открыты для сотрудничества. Сёлета старт рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» будзе дадзены ў Гомелі. Урачыстае адкрыццё марафону добрых спраў пройдзе ў фармаце тэлемоста з усімі абласцямі нашай краіны. Энергапогляд, энергія будучыні, прафесіі сучаснасці. Другі абласны адукацыйны форум аб'яднаў 250 школьнікаў, навучэнцаў, педагогаў і прадстаўнікоў прадпрыемстваў з усяго паўночнага рэгіёну. У Віцебскім абласным інстытуце развіцця адукацыі яны азнаёміліся з прафесіямі, якія фарміруюць энергетычную будучыню рэгіёна і прынялі ўдзел у займальных майстар-класах. Паспрабавалі сябе ў ролі інжынера, тэхнолага і нават энергааўдытара. Самыя смелые проекты молодые вынаходники представили на выставе «Энергопрофи. Шлях до профессии». Организаторы подрыхтовали займальный адукацыйны квиз, интерактивную гульню и кейс-чемпионат. Дарэчы, адукацыйны форум проходит у другі раз и збірае ўсё больш удзельнікаў. Витебский областный институт развития адукации активно падтрымлівае энергазберагальныя ідэі, распаўсюджвае перадовый опыт у гэтай сферы. Новый дом, который стоит в Мазулово, он оборудован
датчики, клапана, пульт управления для передачи утечки газа в 104. Если происходит утечка газа, перекрывается полностью весь подъезд. По приезду 104 они проверяют все, и только после этого по новой можно запустить газовое оборудование. У нас проводится конкурс «Энергомарафон» среди детей уже много лет. И Витебская область занимает лидирующие позиции в этом направлении. И роль педагога, конечно, чтобы с детского сада, с маленьких лет наших деток, они уже понимали, что такое энергосбережение. Я больше могу сказать, что уже дети, приходя из детского сада домой, говорят: мама, выключи воду, мама, выключи свет. Все поставленные задачи, которые поставлены и главой государства, и правительством в сфере повышения энергоэффективности экономики нашей страны, будут выполнены. Прежде всего, это снижение энергоемкости валового внутреннего продукта и вовлечение в энергобаланс нашей страны собственных энергоресурсов, такие как щепа, торф, конечно же, и топливные гранулы. По итогам года мы ожидаем, что введем в эксплуатацию не менее 20 энергоисточников. Это именно будет перевод с природного газа на местные виды топлива. Мы достигнем экономии суммарно по пятилетию более чем 3 миллиона тонн условного топлива. Ну и, конечно, как результат, мы снизим энергоемкость нашего ВВП на 5% в 2025 году к уровню 2020 года. Падчас адукацыйнага форуму Дэпартамент па энергаэфектыўнасці Камітэта па стандартызацыі Беларусі і Цэнтр міжнароднага супрацоўніцтва Смаленскай вобласці падпісалі пагадненне аб супрацоўніцтве для рэалізацыі сумесных ініцыятыў, абмену вопытам, ведамі і тэхналогіямі ў сферы энергазберажэння, а таксама якаснага выкарыстання узнаўляемых крыніц энергіі. З павагай да гістарычнай спадчыны сваёй айчыны. Каля 2 дзесяткаў выканаўцаў прынялі ўдзел у конкурсе ваенна-патрыятычнай песні ў Віцебскім дзяржаўным медыцынскім універсітэце. Сёлета ён прымеркаваны да 80-годдзя вялікай перамогі. На сцэну выйшлі індывідуальныя выканаўцы і творчыя калектывы. Студэнты, выкладчыкі, супрацоўнікі ВНУ і іх дзеці. Прагучалі песні, якія ў часы ваеннага ліхалецця натхнялі і сагравалі душы салдат, а таксама патрыятычныя творы сучасных аўтараў. Конкурснае выступленне ацэньвала прафесійнае журы. У яго складзе прадстаўнікі ўлады, вайскоўцы, удзельнікі баявых дзеянняў і кіраўніцтва універсітэта. Представляю я песню «Верните память» исполнительницы Наргиз. И для меня эта песня важна тем, что мы из поколения в поколение передаем самое важное – это память. И это рассказы о тех страшных временах, о том, что происходило и какие эмоции проживали наши прабабушки, прадедушки. Я очень люблю военные песни, в этом есть своя трагедия, свой шарм. И вот можно сказать, что это даже не связано с тем, что я участник военно-патриотического клуба, хотя отчасти чуть-чуть, и это сыграло свою роль. Просто вот всегда мне нравились военные песни. Ну и я считаю своим долгом вот, как бы, принимать активное участие в сохранении исторических фактов, каких-нибудь просто истории. Каждый год мы пытаемся что-то новое внести в наш конкурс. Этот год не был исключением. Была многоэтапность отбора участников. И, конечно же, по разным направлениям будет проходить. Это будут и единичные исполнители, и какие-то группы выступать. Поэтому стараемся захватить по максимуму участников, которые будут представлены непосредственно в нашем конкурсе. Адзін з арганізатараў конкурсу ваенна-патрыятычны клуб «Служу айчыне». У Віцебскім медыцынскім ён існуе некалькі гадоў. Аб'ядноўвае больш за 250 чалавек, неабыякавых да гісторыі і лёсу сваёй краіны, студэнтаў і выкладчыкаў. Яны сустракаюцца з ветэранамі, супрацоўнічаюць са школьнымі ваенна-патрыятычнымі клубамі, клапоцяцца пра захаванне гістарычнай спадчыны сваёй краіны. Мастацтва без рамак. У горадзе на Дзвіне рыхтуюць да адкрыцця унікальную мультымедыйную выставу «10 вялікіх мастакоў адраджэння». Леонардо да Вінчы, Боттычеллі, Мікеланджела, Рафаэль. Экспазіцыя знаёміць з творчасцю італьянскіх геніяў 13-15 стагоддзяў. У часы рэнесансу пераносяць вялікія мультымедыйныя палотны. З дапамогай сучасных праекцыйных тэхналогій, анімацыі і 3D-эфектаў карціны ажываюць на вачах у гледачоў. Падарожжа у свет живопису сопровождая классичная и оперная музыка. Снова в Краеведческий областной музей города Витебска вернулась мультимедиа. Да, мы закончили только что проект «Ван Гог», и сейчас стартует «Ренессанс», эпоха Возрождения. Здесь больше анимаций, чем в «Ван Гоге». Берутся за основу фотографии в хорошем качестве, и потом эти фотографии анимирует уже непосредственно сам человек, то есть вырезает какие-то детали.
Наведвальнікі інтэрактыўнай выставы не толькі ўбачаць работы знакамітых майстроў, а і даведаюцца пра гісторыю стварэння карцін, а таксама біяграфію аўтараў. На знаёмства з творчасцю італьянскіх мастакоў 40 хвілін. Убачыць шэдэўры сусветнага мастацтва жыхары і госці Віцебска змогуць ужо 13 снежня. Мультымедыйная выстава будзе працаваць у абласным краязнаўчым музеі да канца студзеня. Віцебскія праваахоўнікі затрымалі кур'ера махляроў. Грошы вернуць пацярпелай. 80-гадовая жыхарка абласнога цэнтра паверыла незнаёмцам і перадала ім 25 000 рублёў. Асобу памагатага аферыстаў сышчыкі ўстанавілі па гарачых слядах. Ім аказаўся 21-гадовы жыхар суседняй краіны. Мужчина рассказал, что нашел предложение о преступном заработке в мессенджере и приехал в Беларусь по указанию куратора. Это стало его первым и последним заданием. Денежные средства изъяты и будут возвращены законной владелице. Фигуранту грозит до 10 лет лишения свободы. Праваахоўнікі нагадваюць, супрацоўнікі банкаўскіх і іншых устаноў не тэлефануюць грамадзянам у месенджерах. Калі невядомыя па тэлефоне патрабуюць здзейсніць якія-небудзь маніпуляцыі з фінансамі, неадкладна спыніце размову і паведаміце ў міліцыю. Тым часам лучнікі паўночнага рэгіёна завяршаюць сезон. У Віцебску стартаваў адкрыты чэмпіянат вобласці па стральбе з лука ў памяшканні. Спаборніцтвы сабралі 40 удзельнікаў. Канкурэнцыю беларускім атлетам складае каманда з расійскага Пскова. На новай зімовай базе віцебскіх спартсменаў створаны камфортныя ўмовы. Гэта спрыяе высокім вынікам. Трэнеры і спецыялісты разглядаюць гэты старт як адзін з этапаў падрыхтоўкі да чэмпіянату Беларусі. Разряды растут. На данный момент у нас уже выполнил норматив 4-й мастер спорта, кстати, в этом году тоже. КМСов я даже уже не знаю считать, уже пересчитывать, там уже за 40 перешло. Вот. Тоже маленькие разряды тоже каждый год выполняют, растут. Поэтому с каждым годом развиваемся. За этот сезон был в Азербайджане на 3-х играх стран СНГ. Ну, выступил достойно, неплохо. Побывал еще в Канаде на чемпионате мира, где занял 6-е место лично. Ну, результаты порадовали очень всех. Выполнил я мастера на чемпионате Республики Беларусь в середине лета этого. Удалось мне это во многом из-за того, что опыта набрался за эти годы стрельбы. Также удача сыграла роль. И на самом деле в этом много факторов. Погода тогда была хорошая, настроение тоже. Чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па стральбе з лука ў студзені пройдзе ў Мінску. Спартсмены Віцебскай вобласці плануюць выступіць ва ўсіх відах спаборніцкай праграмы. Далучайцеся да нашых суполак у сацыяльных сетках і месенджерах. Падпісвайцеся на YouTube-канал тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Тут можна перагледзець любімыя праграмы, падзяліцца навінамі з сябрамі і пакінуць свае водгукі. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебск-Аблгидрометра, в ближайшие сутки по области чакаецца пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў, на дорогах галалёдзіца. Ветер пераменных напрамкаў 4,9 метров за секунду. Температура паветра ўначы от 2 до 7 градусаў морозу, днем 1,5 градусаў ніжэй за 0. У Витебску пераменная воблачнасць без ападкаў, на дорогах галалёдзіца. Ветер пераменных напрамкаў 4,9 метров за секунду. Температура паветра ночью 5-7 со знаком минус, днем 2-4 градусы морозу.